Прапагандысты сорвали вечер памяти Ларысы Гениуш у Менску. Вечары намілася прайсці сёння ў сталічнай галерэі «Парасон». Аднак арганізатары выдалілі абвестку пра падзею з усіх сацыяльных сетак. Сярод прапагандыстаў, якія атакавалі і адкрыта абражалі арганізатараў імпрэзы, а таксама літаратуразнаўцу Міхася Скоблу, які меўся выступіць на імпрэзе, былі сумна вядомая Людміла Гладкая, Вадзім Гігін, Вольга Бондарова і Григорыя Заронак. Вядзе шабаш пра геніюш нейкі літаратар Міхась Скобла. Літаратар, якога ніхто не ведае выдатна. І вось такое збіраецца ў Менску чытаць лекцыю пра нацысцкую падсцілку ў 2025 годзе. Беларуская паэтка і грамадская дзеячка Ларыса Гениуш у часы сталінскіх рэпрэсій была асуджаная на 25 гадоў лагераў за нібыта антысавецкую дзейнасць. Беларускія актывісты неаднаразова падавалі хадайніцтвы наконт ейнай рэабілітацыі, аднак улады не прынялі ніводнага з іх.